На тэлеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей і заўважных падзей. Вітаю вас сёння 12 верасня. Мы дапаможам вам сарыентавацца ў віры падзеі, раскажам пра тое, як у Хельсінкі звычайныя гараджане бяруць удзел у архітэктурным добраўпарадкаванні сталіцы. Прадансуем самыя яскравыя праекты «Беларусь-3». Сустрэнемся з дырыжорам Вялікага тэатра Беларусі Мікалаем Каляткам, каб абмеркаваць, што падрыхтаваў тэатр сваім прыхільнікам у новым сезоне. І, натуральна, гэта далёка не ўсё, што чакае вас сёння. Заставайцеся з намі. Маладзёжны тэатр эстрады прапануе правесці заўтрашні вечар без асаблівых клопатаў і разваг. Тут пакажуць музычную шоу-праграму «Вяселля». Вядома, што найбольш адказны крок у жыцці кожнага мужчыны і самы шчаслівы дзень у жыцці, адпаведна, кожнай дзяўчыны – вяселле. Ва ўсе часы гэтая падзея лічылася бадай што самай істотнай і лёсавызначальнай. Гісторыі кахання даволі падобныя, ад заляцанняў праз заручыны да вяселля, вось кожная пара закаханых унікальная. Тым больш, калі жаніх палкі і тэмпераментны джигіт, а невеста пышная блакітнавокая прыгажуня. Маладзёжны тэатр эстрады запрашае заўтра ўсіх гледачоў стаць сведкамі музычнай вясельнай гісторыі на ўсходні манер. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. Гісторыю закаханага ў свой горад фатографа на сценах галерэі нацыянальнай бібліятэкі выказаў Анатоль Дрыбас. Шэраг сотні здымкаў «Мой Мінск» прысвечаны 950-годдзю сталіцы і дапаўняецца тэматычнымі выданнямі па гісторыі вуліц горада і альбомамі фотамастака. Ён не стаў вынаходзіць ровар у фотамастацтве і адлюстраваў самае трывіяльнае месца на мапе Мінска. Тут няма моднай асмолаўкі і рознакаляровай кастрычніцкай, нейкай рамантыкі спальных раёнаў і праўдзівай жорсткасці індустрыяльнай. Сталіца хутчэй ператварылася ў класічны гайд для турыстаў, жыццё якой круціцца вакол Траецкага прадмесця і праспекта Незалежнасці. Гэта канцэпцыя аўтара і яго погляд. Я ведаю, што Анатоль Пракоф'евіч таксама вельмі шануе такія месцы, як Троицкае прадмесце, парк Пабеды. Яму вельмі падабаецца здымаць пейзажныя фотаздымкі. Аднак, паколькі выстаўка прысвечана знакамітай даце, было прынята рашэнне паказаць самае прыгожае, самае значнае месца нашага горада. Дрыбас ужо не першы год прызнаецца ў пачуццях да Мінска тэматычнымі выставамі. На працягу 35 гадоў фатограф займаецца тым, што шукае ў цэнтры горада прыгажосць, святло і аптымізм, якімі хочацца дзяліцца, пра якія хочацца расказваць. Каля 50 работ аўтара склалі імправізаваны шпацыр, хоць і занадта пазітыўны. Але ўвесь зняты матэрыял за апошнія гады пераваліў за некалькі тысяч і наўпрост не ўлез у межы залы. 17-я персанальная выстава ў бібліятэцы толькі частка сталічнага праекта майстра. Да канца 2017 года Анатоль плануе выпусціць яшчэ 3 зборніка фатаграфій, прысвечаных Мінску. Напрыканцы жніўня ў музеі гісторыі тэатральнай і музычнай культуры адкрылася выстава аўтарскай лялькі Валерыі Гайшун «Сыходзячая натура». Мастачка нарадзілася ў Ленінградзе і праз пэўны час пераехала на радзіму маці ў Бабруйск. Яна стварае лялькі з воўны. Усе персанажы яўрэі мінулых часоў з СССР, людзі якіх яна памятае з маленства. У кожнай лялькі маецца сваё імя і гісторыя, вобраз і характар. Сярод іх эпатажнае прыгажуння Эстер Фейгель, натхнённы эмігрант Фіма, шчаслівыя маладыя Навум і Фіра, задуменны крытык Аркадзь Ісакавіч, апошняя лялька, дарэчы, муж Валерыі. Выставы Валерыі Гайшун ладзяцца ў розных гарадах і краінах. У жыхароў і гасцей Мінска ёсць магчымасць убачыць унікальныя яўрэйскія лялькі да 23 верасня. Сёлета беларускаму кнігадрукаванню споўнілася 500 гадоў. Падзею адзначалі маштабна. Так, у гомельскім палацы Румянцавых і Паскевічаў з нагоды юбілею была адкрытая выстава «Кніга і культура», на якой прадстаўлена унікальная прыватная калекцыя Мінчука Яўгена Ксяневіча. Гэта амаль 3,5 сотні мініяцюрных кніг, у тым ліку
выданні па філасофіі, гісторыі, творы класікаў сусветнай літаратуры, дзіцячыя кнігі, атласы, таксама каталогі мініяцюрных кніг, што выпускаліся ў СССР у другой палове 20-го стагоддзя. Мініяцюрныя кнігі – гэта асобны від выдавецкай прадукцыі, своеасаблівыя творы мастацтва. Іх афармленне патрабуе ад майстра найвялікшых здольнасцяў і навыкаў. У калекцыі Ксяневіча можна ўбачыць зборнік вершаў песень Адама Русака з аўтографам аўтара, знакаміты двухтомнік твораў Купалы і Коласа, зборнік выбраных твораў з малюнкамі Шаранговіча. Такую кнігу браў з сабой у палёты савецкі касманаўт Пётр Клімук. Верасень на тэлеканале «Беларусь-3» абвешчаны месяцам беларускага пісьменства. З гэтай нагоды штодня па буднях мы паказваем фільмы, знятыя па творах айчынных аўтараў, дакументальныя стужкі пра іх. У заўтрашнім эфіры вас чакае паказ ваеннай драмы паводле аднайменнай аповесці Васіля Быкова «Пайсці і не вярнуцца». Героі твора – звычайныя людзі, якія ў цяжкіх франтавых умовах і партызанскага падполля набываюць сілу волі, прагу адстойваць сваю чалавечую годнасць да канца. Глядзіце першую серыю карціны ў 9 гадзін 10 хвілін і ў 14:45 у эфіры тэлеканала «Беларусь-3». Ну ты иди назад! Ну хочешь, я напишу Шевчуку! Что ты напишешь? То, что это я тебе уговорила проводить меня. То, что там тебе за самоволку. Тоже не скажешь. У Гродні працуе інтэрактыўная выстава вынаходніцтваў і эксперыментаў Тэслы. Гэта праект, створаны для дзяцей і іх бацькоў, каб у даступнай форме прадэманстраваць усе дасягненні Міколы Тэслы, вядомага вынаходніка і першаадкрывальніка перманентнага тока. Убачыць магчымасць электрычнасці, самому стварыць магнітны мост, сабраць і запраграміраваць робата, пакруціць самы вялікі спінер у Беларусі на ўласныя вочы, убачыць, як з'яўляецца маланка і як чалавек можа запальваць лямпы, дакранаючыся да іх. Усё гэта чакае гарадзенцаў і тых, хто апынецца ў горадзе на інтэрактыўнай выставе у выставачнай зале да 15 верасня. Звернемся да культурных навінаў замежжа. Жыхары Хельсінкі зараз могуць не проста чытаць пра планы добраўпарадкавання сталіцы, а ўбачыць іх яшчэ да рэалізацыі. У гэтым ім дапаможа новая трохмерная мадэль горада. Пра гэта наступны сюжэт. Пры дапамозе аэрафотаздымкаў і лазернага сканіравання арганізатары фінскага праекта «Разумны горад» стварылі дзве трохмерныя мадэлі сталіцы. Спецыялісты імкнуліся атрымаць праграму з поўнай інфармацыяй пра ўсе будынкі і аб'екты. Думаю, гэтыя дзве мадэлі горада можна выкарыстоўваць для ўладкавання Хельсінкі. Мы зможам прымаць больш правільнае рашэнне і таксама зрабіць працу больш эфектыўнай. 3D-мадэль даступная для ўсіх мясцовых жыхароў, арганізацый і навучальных устаноў. У Хельсінкі прыкладна 620 000 жыхароў. Па ацэнцы ўлад, да сярэдзіны стагоддзя насельніцтва сталіцы павялічыцца на 250 000 чалавек, а гэта значыць, што ў горадзе з'явіцца больш жылых дамоў і офісных будынкаў. Людзі ўбачаць, наколькі маштабныя змены адбудуцца ў іх раёне. Ім дапаможа ў гэтым трохмерная мадэль. 3D-мадэль Хельсінкі ахоплівае больш за 400 квадратных кіламетраў, у тым ліку некалькі бліжэйшых астравоў. Працягваем анонсам чарговага паказу ў межах праекта «Тэатр HD». Адразу пасля фільма «Выставы сады ў мастацтве» ад Мане да Маціса рэжысёр Філ Грабскі прадстаўляе новую стужку, прысвечаную экспазіцыі «Сад мастака. Амерыканскі імпрэсіянізм». Не гледзячы на ўплыў такіх постацей, як Рэнуар і Мане, амерыканскі імпрэсіянізм, тым не менш, пракладваў уласную дарогу ў свеце мастацтва. Вывучэнне гэтага накірунку ў Амерыцы можа шмат распавесці не толькі пра яго прадстаўнікоў, але і аб самой краіне. Там развіццё імпрэсіянізму было цесна звязанае садаводствам, мэтаю якога з'яўлялася захаванне прыроды ў яе першасным выглядзе ў краіне, якая перажывала працэс імклівай урбанізацыі. Фільм «Выстава» накіруе вас у вандроўку па маляўнічых месцах Амерыкі, Великабрытаніі, Францыі. Раім паглядзець стужку заўтра ўвечары. Заўтра у традыцыйным дакументальным цыкле па буднях мы пакажам фільм, прысвечаны народнаму пісьменніку Беларусі Кандрату Крапіве. Па ягоных словах, колькі б лірыку не пісаў, усё адно атрымлівалася сатыра. Асабістыя ўражанні і ўспаміны майстра слова, хроніка тых часоў і радкі твораў пісьменніка ў фільме «Загадкі деда Кандрата». Заўтра ў 12:20 у эфіры нашага тэлеканала. Дедушка, а когда ты стал стихи писать? Я, Варанька, тады якраз вучыўся ў вучылішчы ў Койданова.
И вот, так сказать, для домашнего ужитку пачаў писать эпиграммы на своих знакомых. Атрымлівалася вельмі смешна. У віцебскім цэнтры сучаснага мастацтва мастак Александр Вышка стварыў асабістую светла-дынамічную прастору, якая злучае самастойныя аб'екты, расшырае межы пазнання, спрыяе разуменню важнасці раскрыцця ўнутранай свабоды. Невыпадкова і сама зала, дзе выставіўся мастак, называецца «Свежая рыба». Назва робіць адсылку да аналагічнай шыльды, якая была адмыслова зроблена для фільма «Шагал Малевіч» і зараз месціцца над уваходам. Александр Вышка лічыць, што сапраўднае мастацтва мусіць быць выключна свежым. Запрашаем вас наведаць мемарыяльны этнаграфічны комплекс «Заброддзе», які змяшчае 4 унікальныя музеі пад адкрытым небам. А гэта першы ў Беларусі музей гісторыі Першай сусветнай вайны, які захоўвае больш за 2000 экспанатаў, амуніцыю, зброю, дакументы, фотаздымкі, асабістыя рэчы салдат. Цікаўнасць выклікае і музей рэтра-аўтамабіляў, дзе сабраныя рарытэты 30-х-90-х гадоў 20-го стагоддзя, а таксама музей побыту 100-гадовай даўніны, дзе можна ўбачыць старажытную мэблю, вопратку, музычныя інструменты, кузню і баню, якой ўжо 2 стагоддзі. Апроч таго, у Заброддзі маецца музей СССР з кінаверандай. У новым 85-м юбілейным сезоне Нацыянальнага дзяржаўнага вялікага тэатра оперы і балета гледачоў чакаюць некалькі прэм'ер. Так, на пачатку кастрычніка публіцы будзе прадстаўлены балет «Карсар» пры ўдзеле аднаго з лепшых балетмайстраў-рэпетытараў Марыінскага тэатра Вячаслава Хамякова. Як ідзе падрыхтоўка да спектакля на сцэне беларускага вялікага тэатра оперы и балета в нашей наступной размове. Здравствуйте. В этом сезоне Большой театр Беларуси представляет новую постановку балета «Корсар». И, как сказал хореограф-постановщик спектакля Вячеслав Хомяков, если попытаться пересказать сюжет балета, можно запутаться. Для вас это спектакль о чем? Ну, это балет, как известно, был создан в 1856 году. Первая постановка была в Париже. И это было время романтизма, знаете, такой. И это был балет такой... приключения корсаров, такой романтизм, все это, любовные отношения. И там было не так много танцев. А потом он постепенно стал уже от такого драм-балета переходить. С каждым новым обращением добавлялись танцы. И теперь это уже не столько, скажем, какой драм-балет и приключения корсаров, сколько такая сюита из очень красивых мужских и женских танцев, особенно третье действие, вот этот оживленный сад. Поэтому для меня это, конечно, при этом, конечно, остается драматическое содержание. В этот спектакль входит музыка нескольких композиторов. Насколько это усложняет работу дирижера? Нет. Потому что это же фрагменты, все-таки небольшие фрагменты, и скорее такие косметические мазки, что ли, да. Хореограф-постановщик из Мариинки Вячеслав Хомяков. Насколько интересно, а может быть сложно с ним работать? Вы знаете, я очень волновался, потому что приехал такой солидный человек, ведущий Мариинского театра. Он очень как-то влился в наш коллектив, и вот мы уже провели 2 недели репетиций, а потом будет небольшой перерыв, он уехал опять. И потом в конце сентября приедет уже на премьеру. Что нового зрители увидят в обновленном новом «Корсаре»? Новое будет то, что, во-первых, новые декорации. Я очень надеюсь, потому что на декорации, потому что «Корсар», спектакль «Корсар» без крушения корабля, а там будет Окунев художник, Слава, поэтому я надеюсь, что корабль... И даже Станиславский был покорен корсаром в детстве, когда его водили в Большой театр. Он говорит, когда я впервые попал в Большой театр, и вот там эти волны, эта буря, этот корабль, эти пираты, это меня покорило, и на всю жизнь он остался поклонником. Вот. И как-то вот тогда Станиславский заинтересовался театром, понимаете? Дирижер оперы и дирижер балета. Какие отличия, и есть ли они? Это разные профессии абсолютно. В
Ну, раньше у меня такая точка зрения была, что нет балетных, нет оперных дирижеров, нет опереточных, нет симфонических дирижеров. Есть хорошие дирижеры, есть не очень хорошие. А теперь я прихожу к такому выводу, что это специальная профессия. Ну, кроме того, что надо обладать профессией владения оркестром, но балетному дирижеру необходимо просто любить балет и знать специфику. Большое спасибо, новых интересных вам творческих проектов и до встречи в театре. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!